Наводле разнастайных версій, якія пра мяне ходзяць, распаўсюджваюцца пераважна маімі ворагамі з мэтай скажэння гісторыі маёй дзейнасці, гэтым я лічу за свой абавязак пераслаць да ведама вайсковага гістарычнага бюро ў Варшаве напісаны мною асабіста жыццяпіс у храналагічным парадку падзей і выпадкаў, звязаных з маёй дзейнасцю як падчас міру, так і падчас вайны. Генерал Булак Балахович, 7 снежня 1929 года. Листопад 1918 года. Выбухнула революция в Берлине. Первая сусветная война для Немеччины скончилась. Ее войски покидали оккупованные территории. Жаунеры вертались до дому. А войско червоное займало покинутые немцами обшары. Урад Ленина спешался выйти на межи старой Российской империи. Червоные заняли Минск, Вильню, Ригу, Нарву. Напереди был Таллин, тогочасный Ревель. Але переможный настрой большевиков озморочила прикрая подея. 6 листопада под Псковом на ворожий бок перейшло червоное излучение. Найлепше на Заходнем фронте первый лужский кавалерийский полк. Это была не здрада, это была змова. Не у дезертиры подались червоные кавалеристы. Полк перейшел на той бок, каб почать свою войну с большевиками. Командовал тым полком Станислав Булак Балахович. Былы царский офицер, кавалер трех георгиевских крыжов. Кто он? Гэты мятежный ротмистр. Народился я 10 лютого 1883 года у маёнтку Мейшты ў Браслаўскім павеце віленскай зямлі. Ахрышчаны я быў у капліцы Мейшта 25 сакавіка. Падчас хросту атрымаў імёны Станіслаў Мар'ян. Бацька мой Нікадзім Міхал, сын Сільвестра Балаховіча і Міхаліны Ясінскай. Сям'я наша была вялікая. 3 браты и 6 сестров. Это моя мать Юзефа Шафранов и моя сестра Ганна. Мейшты. Такими их убачил колисти Наполеон Орда. Я змалку ведаў, што гэта тыя самыя мэйшты, адкуль выйшаў Тамаш Ваўжэцкі, генерал паўстанцкага войска Касцюшкі. Жаданнем маіх бацькоў было, каб я пайшоў у духоўную семінарыю. Але я скончыў 4-гадовыя агранамічныя курсы, працаваў паўнамоцным адміністратарам у маёнтку уласнасці графаў Плятараў. У гэтым краі збірала калісьці паўстанцкі эскадрон капітан Эмілія Плятар.
У жніўні 1914 года прийшов час і нам з братом Юзефом сісти на коні і доброхотно податися на зборний пункт у Полоцьку. Листопада я прибыл на фронт и был залеченный у другий уланский полк. Первое боевое отзначение отримал за бой у Сахачеве 3 снежня. Подчас боев под Ковна я был пораненный кулей у плечо, окруженный с выведывальным отрядом и однак прорвался и попередил своих про напад, який рыхтовали немцы. За удел у отбитии ночной атаки я был представлен за мужность до офицерского чину. Отважного офицера зауважил подполковник Леонид Пунин, який командовал особным отрядом, який робил глубокие рейды у немецкий тыл. Залічвали у гэтае славутае формование только самых смелых, здольных, инициативных. Георгиевских кавалеров, да еще тех, кто ведал некалькі мовов. Пунинцев немцы в полон не брали, вешали нават мертвых. Напевно, тому и называли их рыцарями смерти. Неглядячи на невысокий чин, Булак Балаховича одразу призначили командиром эскадрону. Подполковник Пунин, подаючи его кандидатуру на надание узнагороды и чергового чину, писал: «Хоть и не скончив офицерской школы, показал себе талиновитым офицером, який выдатно керує сотнею людей при любых обставинах. За 2 года войны, как писал Леонид Пунин, Булак Балахович был узнагороджен 3 георгиевскими крыжами, орденами Святой Ганны, Святого Станислава, Святого Владимира и 6 разов поранены. Скончил эту войну штаб-ротмистром». Листопад 18-го года. Таллин. Эскадра Великобритании на рейде. Под яе тяжкими гарматами можно почувать себе спокойно. Уже створалося эстонское войско. И яно, а не белые, починало войну с большевиками. На чале эстонских формований стоял полковник генерального штаба Йохан Лайденер. Побач з ім гэткія ж маладыя і адважныя афіцэры: Тынісан, Пыдар, Пускар. Магчыма таму гісторыкі і стварылі потым амаль ідылічны маршрут палка Булак Балаховіча ў войска белых, якое нібыта адразу павялічылася на траціну. Аднак белае войска палкоўніка Нефа з-пад Пскова разам з немцамі адступіла да Рыгі. Нездарма Леонід Пунін лічыў Булак Балаховіча ініцыятыўным афіцэрам. Той не кінуўся даганяць белых. По тылах червоных скіраваўся на Талін. Булак Балахович
заўсёды аддаваў перавагу тым, хто змагаўся за свабоду і незалежнасць. А для эстонцаў ягоны полк быў увогуле вялікаю неспадзяванкаю. Іхнае войска не мела сваёй кавалерыі. Менавіта за гэты рэйд Булак Балаховічу надалі чын падпалкоўніка. Зімовая кампанія эстонцаў была паспяховаю. Лайдэнер узяў Нарву, а Булак Балаховіч вызначыўся пад Выраю, Дэрптам, сённяшні Тарту і пры штурме Валгі. Праз тры дні узяў Пячоры. Фронт стабілізаваўся. Па абодва яго бакі войска рыхтавалася да новага наступу. Але Булак Балаховіч не збіраўся весці пазіцыйную вайну, чакаючы зручнага моманту. Перайшоўшы па лёдзе Чудскае возера, ён адным ударам знішчыў флатылію чырвоных у затоцы Раскапель. Скіраваўшыся на горад Гдоў, узяў яго. Захапіўшы гдоўскую ЧК, ён вызваліў 500 зняволеных і праз тое ж возера вярнуўся на зыходныя пазіцыі. Пра ўдалага камандзіра ўжо добра ведалі ў тых мясцінах. Да яго ішлі добраахвотнікі, пераходзілі чырвоныя. Тых, хто хацеў увайсці ў ягоныя шыхты, было столькі, што ўжо нельга было абмежавацца адным палком. Узнікла магчымасць стварэння добраахвотнага войска. Было ўжо зразумела, што вясна 19 году вырашыць лёс пакуль яшчэ не створанага войска белых і самой Эстоніі. Французы і брытанцы настойвалі на хутчэйшым стварэнні белага войска, якое мусіла пачаць наступ на Петраград. Гэта унікальныя кадры старой кінахронікі. Талін, 19 год. Падпалкоўнік Булак Балаховіч прыймае добраахвотнікаў у сваё войска. Ужо сфармаваныя падраздзяленні. На чале афіцэры. Генерал Лайдэнер і начальнік штабу генерал Соц ведалі, што чырвоныя збіраюць сілы, каб узяць рэванш за цяжкую паразу ў зімовай кампаніі. Яны мелі свой план – стварэнне на межах Эстоніі невялікай буфернай дзяржавы, якая стрымлівала б наступ чырвоных. Яшчэ усе былі заадно. Але ў кожнага ўжо вызначыліся свае асабістыя мэты. У Булак Балаховіча таксама былі свае, асобныя. Добраахвотнае войска складалася з двух корпусаў. Першы узначаліў выкліканы з Рыгі генерал Александр Радзянка. Ён жа прызначаўся камандзірам усяго войска. Другім корпусам стаў камандаваць падпалкоўнік Булак Балаховіч. 19 год, сакавік, апошні здымак перад адпраўленнем на фронт. Ворог пакуль на ўсіх адзін. Яны яшчэ ўсе разом. На пярэднім плане камандзір першага корпусу генерал Радзянка і камандзір другога корпусу падпалкоўнік Булак Балаховіч. Каля вагона камандзір талапскага палка Барыс Пярмыкін і палкавы ротмістр Езэп Булак Балаховіч, брат Станіслава. Побач афіцэры штабу. Пройдзе няшмат часу, і ваенны лёс скіруе аднаго супраць другога. Толькі на здымку яны яшчэ ўсе разам. У кожнага з іх пачыналася ўжо свая вайна.
Упершыню под моим командованием было такое великое войско. С артиллерией, бронетехникой, с усими тылами. А напереди был еще той же гдол, у які я уже одной чи увойшел. Только теперь атака и сходу его не взять. Червоные собрали тут великие силы, тримаючи этих гдол, могли наносить удары куды завгодно. За моим корпусом пильно сочили союзники. Моих деянь чекали лайданер и пускар. Чакал Радзянка. И вернуться с поразой махчимости у меня не было. Я отмовился от фронтального удара, скористал бронетехнику для захода у фланги, кавалерию кинул у тыл, а проз озеро высадил десант. Гдо узял. Не взять его я не мог. После поразы тут не было б уже ничего. И моей войны не было б. Гэта ён, камандзір корпусу Булак Балаховіч. На сваім кані, са сваім упадабанцам сабакам Райтам, які ішоў з ім па ўсіх фронтах. Гэта хвіліны пасля перамогі ў Гдолі, знятыя невядомым кінахранікёрам. Чамусьці гісторыкі не звярнулі ўвагі на тое, што Булак Балаховіч быў не толькі выдатным вайскоўцам, але і дбайным гаспадаром, аграномам, рупным адміністратарам. Там, дзе ён з'яўляўся, наладжвалася жыццё. Ніколі не было голаду, як пад бальшавікамі. Квітнеў гандаль. Але нават гэта не выклікала задаволенасці манархічнага камандавання белых. Ён жа нідзе ані слова не сказаў на конт адраджэння вялікай Расіі. За што ён увогуле ваюе? Полковник Радзянка настойливо потребуя наступу на Псков. А Булак Балахович стоит у Гдове. У его своя домова с Пускаром. Той вяде перамовы с эстонской дивизией червоных, якая повинна перейти до его. Эстонцы увайшли у Псков с заходу. Булак Балахович с полночи. Радзянки там не было. Булак Балахович набыў ворага назаўсёды. Гэта царква ў Любятаве, на ўскраіне Пскова. Тут служыць айцец Уладзімір Папоў. Сваімі намаганнямі ён усталяваў сціплую мемарыяльную табліцу з такім тэкстам. На знак памяці 200 расійскіх афіцэраў, арыштаваных Пскоўскаю ЧК і распілаваных камандою кітайскіх чырвонаармейцаў у весну 1919 году. Увайшоўшы ў горад, Булак Балахович загадаў пахаваць іх з вайсковаю пашанаю, а ўсяму гораду прыйсці да царквы ў Любятаве і пабачыць сапраўдны твар той народнай улады. Гэта толькі здаецца, што тыя падзеі бязмежна далёкая мінуўшчына.
Память про Булат Балаховича у Пскові не тільки у документах архівів, де у камінні. Гетий чоловік – регент Псковської єпархії, унук князя Якова Шаховського. Князя мілися розстрілять за те, що він узначалював у Пскові Червоний Криж. Не поспіли. У город увійшов Булат Балахович. Псков приїжджає командир естонської армії генерал Лайденер. Усю уладу на гэтай території ён передає Булак Балаховичу. Червоные стоять усяго за 5 кілометрів на усход. Але життё губернського городу потиху уваходить у мирное речище. Мета Лайденера фактично досягнута. Естонію от Червоной Росії тепер отделяє буферная Псковская республика. Тут есть навод свой урад на чале с социалистом Ивановым. Але не все так просто. На полночь от Пскова у Ямбургу и Гдове корпус генерала Радянки. И это еще одна буферная держава, але уже монархистов, которые подпорядковываются верховному правителю России Колчаку. Войско Булак Балаховича переходит у наступ и откидывает червоных от города, узявши шмат паломных. Большевики не хутка опамятаюцца ад гэтай паразы. Камандаваць паўночную армію белых Калчак прызначае генерала Юдзеніча. Той, ацаніўшы вынікі вясновай кампаніі, вымушаны прызнаць поспех Булак Балаховіча і надаць яму чын генерал-майора. Вонкава тут сапраўды ўсё спакойна. Месцічы наладжваюць сваё жыццё. Псковское купецство презентует Булак Балаховичу шиковный адрес, яким витая своего вызволителя. Але уже наспевая невырашальный конфликт. Британская войсковая миссия про все суперечности ведала и поспешалася опередить подеи. 13 жнивня на флагманский крейсер, який стоял на таллинском рейде, запросили генералов Лайденера и Булак Балаховича. Никто со штаба Юденича гэткое запрошение не отрымал. Генералы Марч и Гоф, якія узначальвалі вайсковую місію, былі надзвычай незадаволеныя са стану паўночнай групоўкі белага войска. Той самай, што мусіла нанесці ўдар па Петраградзе. Генерал Лайденер даўно зразумеў, што манархісты ў гэтым войску маюць на мэце аднаўленне Расіі ў былых яе межах. А Булак Балаховіч рыхтаваў чарговы наступ, каб адкрыць сабе дарогу на Полацак. Вось яго, рашучага генерала, і хацелі бачыць саюзнікі на чале ўсёй паўночнай арміі белых. Канфлікт не знаходзіў развязання. Юдзеніч і Калчак не хавалі, што, узяўшы Петраград, адразу пойдуць на Талін. Ва ўсім з імі пагаджаўся і генерал Дзянікін. Сэнс канфідэнцыйнай сустрэчы на флагманскім крэйсеры манархісты зразумелі адразу.
Булат Балаховича, далей пакідаць у Пскове было ўжо нельга. Юдзеніч аддаў адпаведны загад. Ліквідацыю Булак Балаховіча даручылі генералу Радзянку, а беспасярэднім яе выканаўцаў мусіў стаць палкоўнік Барыс Пермыкін, той самы з даўняга фотаздымка, дзе яны яшчэ ўсе разам і ўсе заадно. Аперацыя была няпростая. З фронту знялі два палкі, бронецягнік, артылерыйскія батарэі. 23 жніўня 1919 году карнікі Пермыкіна ўвайшлі ў Пскоў. Ніякіх войскаў у горадзе не было. На фронце рыхтаваўся контрнаступ. Пермыкін захапіў штаб, але Булак Балаховіч з некалькімі афіцэрамі асабістай аховы выйшаў за блогі. Ніякі дазор не насмеліўся яго спыніць. Гэта быў ці не адзіны выпадак рашучых дзеянняў генерала Юдзеніча. Эстонцы адрэагавалі адразу. Камандзір 2-й пяхотнай дывізіі, палкоўнік Пускар, паведаміў у штаб белых, што падначаленыя яму вайсковыя часткі пакідаюць пазіцыі. Падпалкоўнік Парт, які камандаваў бронецягнікамі, таксама папярэдзіў Юдзеніча, што пакіне фронт у найбліжэйшыя 24 гадзіны. А балахоўцы, сабраныя сваім генералам на эстонскім баку, ўжо 25 жніўня уступілі ў бой з чырвонымі. Не, разгубленасці не было. Я ведаў, што трэба рабіць. Палкоўніка Мінгрэльскага паслаў у Рыгу, каб знайсці кантакты з урадам Беларускай Народнай Рэспублікі. І ў хуткім часе ў мой штаб у Рэвілі прыйшоў палкоўнік Езавітаў. 14 лістапада 1919 году старшыні Рады народных міністраў Беларускай Народнай Рэспублікі, праз шэфа ваенна-дыпламатычнай місіі БНР у Латвіі і Эстоніі палкоўніка Езавітава. З'яўляючыся грамадзянінам Беларускай Народнай Рэспублікі, лічу неабходным, каб маё войска было выкарыстана для абароны цэласнасці і непадзельнасці маёй айчыны. А таму прашу мой урад залічыць мяне і мой аддзел на беларускую службу. Генерал-майор Булак Балахович. Пскоў яны здалі без бою. Аднак яшчэ не ўсё было страчана. Па пэўным часе яны ўжо бачылі здалёк Петраград. І ўсім здавалася, што вось ён, пераломны момант крывавай і доўгай вайны. Засталося ўсяго некалькі крокаў. Але чагосьці ім не ставала для апошняга рашучага прарыву. Магчыма, таго чалавека, які апантана памкнуўся б у самае пекла і не спыніў бы сваіх вершнікаў, пакуль падковы іхніх коней не загрымелі б па граніці дварцовай плошчы. Не адбылося. Разбітае войска не патрэбна нікому, і генерал Юдзеніч пакінуў яго. Чаго толькі потым не напішуць пра яго? Атаман, бандыт, кандацьер, авантурыст. Але штосьці не ўпісваецца ні ў таймоўная асоба гэтага засцянковага шляхціча, які стаў генералам, у жорстка акрэсленыя межы.
Вось ён дапамог малой Эстоніі здабыць амаль немагчымыя – свабоду і незалежнасць. У яго добрыя сябры, высокапастаўленыя вайскоўцы. Ён мог бы спакойна жыць тут, у пашане і славе. Куды яму вяртацца? Толькі аднойчы за ўсю вайну ён быў дома. Гэта яго апошняе спатканне з жонкаю. Яна памерла ў 15-м годзе. Куды яму цяпер ехаць? А тут у яго каханая. Ён пабраўся шлюбам з вядомаю прыгажуняю баранэсаю Гертою фон Гергард. Недалёка ад Тарту у яе цудоўны маёнтак. Старыя дрэвы над сядзібаю, возера, коні. А ён ужо гатовы ўсё гэта пакінуць. І зноў у сядле, пад кулямі, у бессонных начах і няспынных турботах пра войска, ісці паходам на Полацак. Авантурыст? А можа, ўсё гэта Мэйшты? Ваўжэцкі? Параненыя каліноўцы, якія хаваліся ў вежы? Эмілія Плятар з яе эскадронам? І даўні боль і крыўда? Вось і суседзі ўжо здабылі свабоду. А што ж твой край? Вось і ўсё. Прыйшоў толькі год. Я пакідаю Эстонію. Шмат чаго я тут пакідаю. Мы тут змагаліся, перамаглі. А ў той час, калі прыйшоў я сюды са сваім першым лускім палком, хто б мог падумаць, што гэта маленькая краіна выстаіць пад націскам бальшавікоў. І няўжо генералы, з якімі я развітаўся, тыя самыя маладыя афіцэры, якія тады сустракалі мой полк. Усяго адзін год. Напэўна, сапраўды няма немагчымага не толькі тут. Гэты паход будуць потым вывучаць у вайсковых акадэміях. З Эстоніі ў Дзвінск, сённяшні Даугавпілс, па аператыўных тылах чырвоных, неасобным лятучым атрадам, вялікім вайсковым фармаваннем, імкліва, па бездаражы, у дзень і ўначы. У Дзвінску Булак Балаховіча сустрэне польскі генерал Рыц Сміглы. Цяпер ужо толькі Польшча змагалася з бальшавікамі. З Юзефам Пілсудскім у той час звязваў свае надзеі не толькі Булак Балаховіч. І ўсе тыя, хто змагаўся за трэцюю Расею, не бальшавіцкую і не манархічную, таксама шукалі кантактаў з ім. 19 верасня 1919 году ён наведаў Менск. Там шчыра віталі яго не толькі палякі, але і шмат хто з беларусаў. На ўрачыстым сходзе ў шляхецкім доме толькі дзве прамовы прагучалі тады па-беларуску. Паэта Алеся Гаруна і начальніка польскай дзяржавы Юзефа Пілсудскага. 22 кастрычніка ён падпісаў указ аб стварэнні беларускага войска. Перад новаю пагрозою з усходу, адкуль яшчэ Беларусь магла чакаць тады дапамогі?
а ў Маскве адбывалася штосьці неверагоднае. Савецкая ўлада нарэшце адчула сваю вялікую моц. Усе белыя войскі былі разбітыя. Толькі на поўдні яшчэ заставаўся барон Урангель. Але гэта бальшавікоў не надта хвалявала. Москва гаварыла цяпер па-польску. Нават трамваі неслі польскаму пралетарыяту абяцанні хуткага вызвалення. Камінтэрн ўжо дзяліў міністэрскія партфелі будучых урадаў еўрапейскіх краінаў. 5-мільённая чырвоная армія была гатовая пачаць пераможны паход на Еўропу. Бальшавікі з надзеяй глядзелі на былога прапаршчыка Тухачэўскага. Ад яго залежаў цяпер лёс сусветнай рэвалюцыі. На Еўропу пайшла чырвоная арда. Яна была страшнейшая за гунаў, што разбурылі Рым, бо гэтую арду вяла ідэя. Тое, што адбылося потым пад Варшаваю, назавуць пазней цудам над Віслаю. Але гэта было найперш вайсковае майстэрства тых, хто камандаваў, і неверагодная мужнасць тых, хто загады выконваў, найчасцей цаною уласнага жыцця. На тым полі бою непераможнае войска Тухачэўскага згубіла сваю ідэю і павярнула на ўсход. 16 жніўня 1920 году беларуская народная армія Булак-Балаховіча разбіла ўшчэнт 67-й полк 1-й коннай будзённага. Генерал вёў атаку конніцы і нагнаў чырвоных на штыхі сваёй пяхоты. Ягонае войска прарвала фронт, які трымала 4-я армія чырвоных, і 26 верасня Булак-Балаховіч захапіў Пінск, дзе месціўся штаб гэтай арміі. Сваім маланкавым ударам ён рассёк 4-ю армію на дзве некіраваныя часткі і ўтрымліваў Пінск да прыходу польскага войска. За гэтую бліскучую аперацыю яго ўзнагародзілі ордэнам «Вертуці Мілітары». Чырвоныя ўцякалі. Тым, хто з імі змагаўся, няцяжка было дайсці і да самай Масквы. Але для Юзефа Пілсудскага было ўсё роўна, хто там будзе сядзець – расійскі цар ці ягоныя генералы. Чаго можна было чакаць ад тых генералаў, добра ведаў і Булак-Балаховіч. У Менску ўжо ішлі перамовы пра мірнае пагадненне паміж Польшчаю і Савецкай Расіяй. Ленін даў загад сваёй дэлегацыі дамагацца міру, аддаючы хоць усе тэрыторыі, якіх запатрабуюць палякі. Узнікла рэальная магчымасць аднаўлення Рэчы Паспалітай у яе гістарычных межах. Але, як ні дзіўна, гэта выклікала супраціў не столькі беларусаў, колькі палякаў. Да Пілсудскага дайшлі чуткі, што Домбскі і Грабскі, якія ўзначальваюць польскую дэлегацыю на перамовах, адкрыта гандлююць Беларусью з бальшавікамі. Ён паслаў на перамовы міністра замежных справаў князя Сапегу з загадам, як ён казаў, разагнаць усю кампанію. Сапега не паспеў. Даведаўшыся пра гэтую місію, Домбскі сярод ночы узняў дэлегацыю і падпісаў з бальшавікамі мірнае пагадненне. Ні Пілсудскі, ні Булак-Балаховіч пагадзіцца з гэткімі стратамі не маглі. А выйсце было хіба што адно – падтрыманне саюзнікаў. Аднак Брытанія і Францыя ў супрацьстаянні націску бальшавікоў рабілі стаўку толькі на белае войска,
Найперш на Урангеля, потым на Барыса Савінкава, які збіраў за мяжой усіх гатовых да супраціву. Іншага Булак Балаховічу не выпадала. Усё неабходнае для ягонай асабістай вайны ён мог атрымаць цяпер толькі далучыўшы свае палкі да фармавання ў Савінкава. Новае войска атрымала назву народнай добраахвотніцкай арміі. Усё паўтаралася, як на той эстонскай чыгунцы перад адпраўленнем на фронт. І новы здымак нагадваў стары. Вось яны побач, пакуль што разам. Булак Балаховіч і Барыс Савінкаў. А гэта здымак даўні. Язэп Булак Балаховіч і Барыс Пярмыкін. Яны цяпер таксама побач, толькі Пярмыкін ужо генерал. І вораг у іх пакуль што один. Шостого листопада мы вышли на заходный рубеж. За нами была державная межа, якая рассекала Беларусь на две частки. Перед нами 16-я армия червоных. Учорашние вороги поспели подписать мир, а наша война не скончилась. И выбора у нас не было. Удар был шаленый и рызыкоўны. Генерал повел наступ уздоўж Прыпяти по абодвух яе берагах. Рака на дзве часткі падзяліла ягонае войска. Неверагодна ускладнілася сувязь, але балахоўцы і гэтым разам скарысталі сваю адметную тактыку. Раптоўны удар, імклівы, нястрыманы наступ. 10-я стралковая дывізія чырвоных панесла цяжкія страты. Пабегла, пакідаючы вайсковы рыштунак. 8 лістапада балахоўцы ўзялі Петрыкаў. 10-го Мазыр. Заняўшы Мазыр, генерал ужо не хаваў сваіх планаў. Ягоная мэта – дзяржава Беларусь. Прызначаны ім камендант адразу вывесіў на галоўных будынках бел-чырвона-белыя сцягі. Булак Балаховіч абвесціў сябе начальнікам беларускай дзяржавы і аддаў загад аб неадкладным фармаванні беларускага войска. Гэта быў толькі першы адваяваны пляцдарм. Кавалак зямлі, за які зачапілася маё войска. Я спадзяваўся, што абрабаваны рознымі арміямі, рэжымамі, даведзены да адчаю народ, нарэшце паўстане. Але край быў разарваны на часткі, расколаты на партыі і плыні, нават са случакамі, якія стваралі ўжо сваё войска, не здолелі дамовіцца. Тут кожны змагаецца за сваё, и помирая кожный по особку. Кубанская кавалерийская дивизия отрымала загад узять генерала у Ваблогу. Белорусский батальон, який вел бои на правом березе Припяти, поспешался на допомогу. Командовал батальоном капитан Микола Дзямидов, унук брата Калиновского. Ён вызволил пораненого генерала Заблоги, але следом за ім жаўнераў сваіх не павёў. Батальён Дзямідова быў апошнім беларускім злучэннем, якое змагалася за незалежнасць. Рыская дамова канчаткова перакрэсліла ўсе спадзяванні. Беларусь была падзеленая на дзве часткі. Вайна скончылася. Войска Булак Балаховіча заставалася інтэрнаваным, і трэба было шукаць хоць нейкае выйсце. Генерал звярнуўся да Юзефа Пілсудскага і атрымаў канцэсію на распрацоўванне дзяржаўных лясоў.
На ускраіне Белавецкая пушча генерал зноў сабраў сваіх жаўнераў. Яны атрымлівалі працу, заробак, будавалі хаты. Толькі Лубянка ворагаў сваіх не забывае, нідзе і ніколі. І дзяржаўныя межы для чэкістаў не перашкода. Іхная куля знайшла нарэшце і генерала Булак-Балаховіча, але не таго. У Белавежы можна і сёння пачуць аповед пра тое, як конь Станіслава Булак-Балаховіча пачаў невядома чаму валіцца на зямлю. І Язэп паехаў у той дзень у Гайнаўку замест брата. Забойцы перастрэлі яго цемрою на лясной дарозе. Адбылося гэта ў ноч з 12 на 13 чэрвеня 1923 года. Кажуць, расчараванне замоўцам забойства было настолькі вялікім, што яны нават не заплацілі бандытам. Калі не ўдавалася штосьці чакістам, уступала ў дзеянні савецкая дыпламатыя. Яна шмат чаго дамаглася ў тыя гады. Пачалося сапраўднае паляванне на кожнага, хто калісьці трапіў у расстрэльныя спісы. Звычайна тыя, хто прыбываў з краіны ў Еўропу ў Савецкі Саюз, адразу траплялі ў чакісцкія сутарэнні. Гэткі лёс напаткаў і Барыса Савенкава. Савецкі дыпламат Карахан звярнуўся да ўраду Польшчы з запытам аб выданні генерала Булак-Балаховіча. Міністр Домбскі палічыў патрабаванне слушным. І тады генерал Булак-Балаховіч звярнуўся з адкрытым лістом да Сейму, што выклікала аграмадны розгалас. Гэтыя перамовы з Караханам каштавалі Домбскаму ягонай палітычнай кар'еры. Але і Булак-Балаховіча чакісты з-пад сваёй увагі ўжо не выпускалі ніколі. З аператыўнага данесення аддзела контрвыведкі ОГПУ. Травень 1925 года. Уся маса балахоўцаў застаецца пераважна ў Белавежы. Генерал Булак-Балаховіч наведвае лесанарыхтоўкі «Тартакі», з чаго вынікае, што ліквідацыя яго не ўяўляе цяжкасці, але патрабуе пільнага нагляду, каб вызначыць найбольш зручны момант для здзяйснення вядомага вам акту. Ішлі гады, і было падобна, што для мяне ўсё даўно ўжо скончылася. Заставалася толькі паціху старэць і спакойна назіраць, як у соннай Белавежы сталеюць мае хлопцы, заводзяць сем'і, будуюць сваё жыццё. Я сустрэў Яніну Карэчка, якая пагадзілася стаць маёй жонкай. Выраслі дзеці. Выходзілі замуж дочкі, афіцэрамі сталі сыны. Яніна нарадзіла мне яшчэ Барбару і Дануту. На гэтым здымку яны з маім старым Райтам.
І жив я звичайним життям відставного генерала, сустракався з військовцями, на урочистих банкетах підіймав і знес тости. Спокійним і ровним було моє життя. Але я чомусь почав відчувати, як хутко біжить час, спішається кудись. Там у Естонії мені здавалося, що один тільки год ще довжиться і не видать йому кінця. А тут я не поспівав озирнутися, як промільгнули і 10 годів, і ще 4. Я вже ведав, куди вони так спішаються. Нешто писав, спробував нагадати людям, що німецьке військо не поділося нікуди і не скончилася війна, а тільки взяла короткий відпочинок. Але ніхто не хотів мене слухати. Старий генерал, і що з його взяти? Другая сусветная война напаткала его у Белостоку. Ён вернулся в войско и принял командование кавалерии. Подчас обороны Варшавы генерал Булак Балахович знов вывел своих вершников на рубеж атаки. И они не только поустремали там наступ немцев, але и примусили тих бегчи. Праз пэўны час генерал атрымаў загад аб перадыслакацыі на больш небяспечны ўчастак фронту. Заняць гэты рубеж ён не паспеў. Немцы ўвайшлі ў Варшаву. Трэба было сыходзіць у падполле, збіраць жаўнераў і ўсё пачынаць спачатку. В моей нескончанной войне было два фронты. У вересні 39-го ты, с кем довелось мне воевать, сустрелись в Бресте. Я убачил, что ворог у меня завсёды был один, только у разные часы у него были разные обличья. Гитлер и Сталин делили захопленные земли. Высокія чыны вермахту і чырвонай арміі віншавалі адзін аднаго з перамогаю, наладжвалі агульныя парады. Гэта камбрыг Крывашэйн і генерал Гудэрыян прымаюць парад у Берасці. А чэкісты і гестапаўцы ў гэты час шчодра абменьваюцца тымі, для каго ў іх прыхаваная свая ўласная куля. Супраца братоў па зброі доўжылася да 22 чэрвеня 1941 году. Па-рознаму будуць потым распавядаць пра апошні дзень жыцця генерала Булак Балаховіча. Узнікне шмат домыслаў і пагалосак. Нельга назваць не толькі дзень, але нават і год. Ён выйшаў аднойчы на вуліцу акупаванай Варшавы і не вярнуўся.
інфармацыйны бюлетэнь, які выдаваўся ў Лондоне, паведамляў. 10 траўня 1940 году у варшаўскім раёне Саска-Кэмпа гестапаўская пагоня застрэліла генерала Булак-Балаховіча. Ёсць звесткі, што яшчэ ў першы год вайны стварыў ён узброенае падполле. І ў той травеньскі вечар падпольшчыкі сабраліся ў ягонай кватэры ў Саскай кэмпе. Калі яны разыходзіліся, з'явіўся нямецкі патруль. І тады генерал ударыў палкаю гестапаўскага афіцэра. Пакуль гестапаўцы расстрэльвалі яго, падпольшчыкі паспелі знікнуць. Так гэта было ці не, сказаць не можа ніхто. Невядомае і месца ягонага пахавання. Хадзілі чуткі, нібы ў той момант, калі немцы спынілі генерала, міма праехала брычка. Нейкі чалавек зрабіў з яе некалькі трапных стрэлаў і крыкнуў фурману па-расійску. Гані, гестапаўцы іх спыніць не спяшаліся. Няўжо сапраўды чэкісты нарэшце выканалі загад?